3 сельскагаспадарчыя арганізацыі і 3 фермерскія гаспадаркі раёна займаюцца вытворчасцю пладоў і ягад. Больш за 40 гатункаў летніх, восеньскіх і зімовых яблык беларускай і замежнай селекцыі вырошчваюць у адкрытым акцыянерным таварыстве «Аграсад Рассвет». 30 гадоў таму сад займаў 1000 гектараў, сёння 300. Але памяншэнне плошчы якасных страт не выклікала. Больш увагі сталі надаваць догляду за дрэвамі. 2 гады таму тут атрымалі самы багаты ўраджай за 40-гадовую гісторыю існавання сада – 317 цэнтнераў з гектара. Валавы збор пладоў склаў каля 6000 тонн. У гэтым годзе рэнтабельнасці сада пашкодзіў чэрвеньскі град. Таму сёлета тут плануюць сабраць каля 3000 тонн пладоў і ягод. Лет 20 уже идет программа плодоводства. Естественно, что мы в ней участвовали, получали государственное бюджетное финансирование на закладку новых садов и уходу за ними. Ну и это, конечно, большая поддержка как для нас, которые уже занимаются садоводством, так и для начинающих фермеров. Больше 100 тысяч раньше не получали валовый сбор плодов и ягод. Сейчас уже идет речь 200 тысяч тонн плодов в республике. Получаем. Это благодаря, естественно, что программе по плодоводству. Вялікая ўвага, якая ў свой час была нададзена развіццю садаводчай галіны на ўзроўні дзяржавы, сёння прыносіць плады ва ўсіх сэнсах. А зроблена ў рамках дзяржпраграмы, у прыватнасці ў Брэсцкім раёне было нямала. По республиканской программе развития плодоводства на 2010-2015 годы в нашем районе было построено одно новое плодохранилище в ОАО «Чернавчицы» на 2500 тонн. И была проведена реконструкция 2 существующих в ОАО «Остромечево» на 1200 тонн и в ОАО «Агросад Рассвет» на 2000 тонн. По этой программе предусмотрена закладка в стабилизационный фонд плодов. По решению облсполкома доводится задание ежегодно. То есть каждый год мы с ноября по май мы закладываем яблоки для обеспечения торговли плодами нашего производства, то есть импортозамещения. У аграсадзе «Рассвет» штогод от 10 до 30 гектараў сада обновляюць. Замест старых яблынь высаджваюць новыя, высокаперспектыўныя. Саджанцы семечкавых, костачкавых, ягадных і дэкаратыўных культур вырошчваюць у питомніку. Тое, што застаецца пасля аднаўлення ўласнага саду, реализуюць іншым гаспадаркамі насельніцтву. Основными сортами для воспроизводства в сад это у нас сорта Айдарет и Шампион. В этом году заокулировано. Айдарет, если взять, он очень хорошо хранится и продажа особенно идет хорошо на Россию. Шампион, он очень урожайный сорт и то же самое он на спросе населения. У мінулым годзе сельскагаспадарчымі арганізацыямі раёна было вырашчана больш за 5370 тонн пладоў і ягад. Яшчэ 1134 фермерскімі гаспадаркамі. У гэтым годзе ў раёне плануюць сабраць каля 9000 тонн ураджаю. Дзяна Мішчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».